Індэм, вачыма беларускіх мастакоў, нацыянальны гістарычны музей запрашае на выставу жывапісных і графічных работ Інд-Бел-Арт. Уражаннямі ад ваяжу ў экзатычную Індыю майстры падзяліліся з нашым корэспандэнтам Ларысай Гулякевіч. Краіна кантрастаў, у якой ёсць усё: пустыні і джунглі, трысняговыя хаціны і палацы махараджаў, вялізныя Гімалаі і таямнічы Тыбет, свяшчэнная рака Ганг і шматлікія помнікі мінулых стагоддзяў. Усё гэта складае нацыянальны гонар краіны. Якім чынам выказаць свае найлепшыя ўражанні аб такой краіне, як Індыя? Ну, па-першае, яе трэба наведаць і не сфатаграфаваць, а замаляваць свае эмоцыі і вынік працы чатырох беларускіх мастакоў тут, у Нацыянальным гістарычным музеі Беларусі. Група беларускіх мастакоў Рыгор Сітніца, Юры Хілько, Дар'я Бунеева і Вера Ягузік здзейсніла творчую паездку ў Індыю, якая была прымеркавана да 25-годдзя усталявання дыпламатычных стасункаў Беларусі і Індыі. Гэтыя чатыры мастакі, якія дакрануліся да нашай гісторыі і культуры, зараз для нас блізкія сябры. Я ўражаны тым мастацтвам, тымі творамі, якія яны зрабілі. Зразумела, што Індыя засталася ў іх сэрцах назаўсёды. Падчас экзатычнага падарожжа мастакі пабывалі не толькі ў сталіцы Нью-Дэлі, але і ў рэгіёнах Індыі: Тадж-Махал, Элора, Аджанта, знаёмства з найбольш знакавымі архітэктурнымі помнікамі, наведванне музеяў, галерэй, устаноў мастацкай адукацыі, а таксама сустрэчы з індыйскімі мастакамі. Краіна мяне проста неверагодна ўразіла, бо калі прыязджаеш у любую еўрапейскую краіну, мы таксама Еўропа, і нас здзіўляе, але не настолькі, а там здзіўляешся на кожным метры, паўсюдна і заўсёдна ты здзіўлены, уражаны. І пры вельмі велізарных кантрастах абсалютны пазітыў у стасунках з людзьмі. У мяне змянілася палітра. Я ніколі раней не пісала настолькі яркія творы. Мне здаецца, што ўвогуле збілася нейкае колеравае адчуванне. Зараз яно паступова вяртаецца ў ранейшае рэчышча, але што казаць пра колер, то ніколі я такіх яркіх твораў не пісала. Выстава Інд-Бел-Арт прымеркавана і да святкавання 70-годдзя незалежнасці Індыі, які адзначаецца 15 жніўня. Вельмі арыгінальна тое, што дзень нараджэння краіны індыйскі пасол адзначае ў нашым нацыянальным гістарычным музеі. Гэта, на мой погляд, таксама гістарычная з'ява. Акрамя жывапісных і графічных твораў беларускіх мастакоў, на выставе прадстаўлены індыйскія сары, статуэткі, кубкі і іншыя прадметы культуры Індыі. Лариса Гулякевич, Анатолий Вилатовский, агентство «Теленавин».